Усё ёсць. Цяпер трэба толькі прыгожы заплечнік выбраць. Салют усім! Прывітанне, Буслік! Добрый вечар, Топачка. Прывітанне, дзяўчынкі і Ух хлопчыкі. ты, Буслік! А навошта ты сшитки расклаў? Тут не толькі сшыткі, у мяне і прыгожыя алоўкі, і пенал. Ну, паглядзі. Чаго глядзець? Хіба я школьных прыналежнасцей не бачу? Ой. Топачка, вядома, ты бачыў, а я толькі сабраўся ў першы клас. Буслік, нешта ты рано сабраўся. Зараз жа летнія канікулы пачынаюцца. 3 месяцы чакаць, пакуль зноў вучоба пачнецца. Адпачні пакуль. А я зусім не жадаю адпачываць. Мне так хочацца хутчэй за парту сесці, раскласці новенькія сшыткі, паспрабаваць пісаць новенькімі алоўкамі, пахваліцца новенькім заплечнікам. Буслік, перад новым навучальным годам трэба як след адпачыць. Гэта галоўнае. А сшыткі схавай. Дастанеш іх у канцы жніўня. Не, мне хочацца гэтымі прыгожанькімі сшыткамі любавацца. Я уяўляю, як буду роўненькія літары ў іх пісаць. Для таго, каб роўныя літары атрымаліся, трэба доўга вучыцца. Я гатова вучыцца, і ўсё лета буду вучыцца складаць свой пенал і перакладаць сшыткі. Ты, Буслік, можаш сядзець над сваімі сшыткамі ды алоўкамі, а ў мяне іншыя планы на летнія канікулы. Так што, прабач, гартаць старонкі сшыткаў не жадаю. Касмічнае прывітанне. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, прывітанне, Ліна! О, Ліначка, а што гэта ты робіш? мне спадабалася вось гэта. І такі водар прыемны. Калі я не памыляюся, так у вас на зямлі пахне папера. Гэта я падрыхтаваў сшыткі да 1 верасня. З імі пайду ў школу. А як з імі хадзіць? Так? Ці вось так? Ой, Ліначка, што ты робіш? Ты ніколі не бачыла сшыткаў? Можа, у вас на планеце такіх няма? Няма. І нават ніколі не было. А як жа вы пішаце ў школе? Мы ўсё набіраем у сваіх зорных планшетах. Ой, гэта не цікава. А да дошкі вас выклікаюць? Вядома, толькі дошкі ў маёй акадэміі звычайнае зорнае неба. І пішам мы там касмічнай крэйдай. Крэйдай? Крэйдай у нас у школе пішуць. А чым касмічная крэйда ад нашай зямной адрозніваецца? Глядзіце, калі мы пішам касмічнай крэйдай на зорным небе, дык надпіс некаторы час зяе. Ой, а я бачу, што на небе некаторыя зоркі то ярчэй зяюць, то знікаюць. Можа, гэта я бачыў дошку вашай касмічнай акадэміі? Напэўна, што так. Таму трэба вельмі старацца, каб пісаць без памылак, бо столькі асоб адначасова глядзяць на зорнае неба. Ой, складана ў вас. А літаркі па лінейчках не выводзіце? А лічбы ў клетачкі не ўпісваеце? Не, але мне так хочацца паспрабаваць. Мы цябе навучым, Ліначка. Заставайся у нас до верасня. Пойдзеш са мной у школу. Будзем вучыцца літары пісаць. Я б засталася, але не ведаю, ці дазволіць прафесар Марс Нептунавіч, бо і ў нас у гэты час пачынаюцца заняткі. А ты тады вазьмі сшыткі з сабой і сама спрабуй пісаць. Можна я ўсе вазьму? Бяры. Вядома, бяры колькі пажадаеш. Ага. І якое прыгожае слово сшытак. А вы ведаеце, адкуль яно пайшло? Ну, напэўна, таму што ў сшытку сшытыя старонкі. Можаш падлічыць, колькі іх. І праўда, чаму я сама пра гэта не здагадалася? А яшчэ сшыткі робяць з паперы, а паперу з драўніны. Ой, як усё цікава у вас на зямлі. А хто наогул прыдумаў гэтыя сшыткі? Ці падкажыце мне? А мы не ведаем. І калі яны з'явіліся, таксама не ведаем. А давайте зададзім пытанне майму зорнаму камп'ютару. Ён падкажа адказ. Так. Ага.
хочеш? Усё, даведалася. У вас на зямлі у даўнія часы школьнікі на уроках пісалі на васковых дошчачках. А як на такой писать? Гэтак же ручка сапсуецца. Оказывается, что писали тады спецыяльнымі палачкамі. Один конец был вострый, а другі тупы і выглядаў быццам рыдлёўка. А навошта рыдлёўка на палачцы? Ну, каб памылкі свае сціраць. Толькі такія дошачкі, напэўна, не вельмі зручна было з сабой на заняткі носіць. Так і было. І паступова дошчачкі пачалі замяняць на папяровыя аркушы, а звычайны шытак – гэта чвэрць ад вялікага аркуша. І гэтыя лісточкі сшывалі, і ад таго і пайшла назва «шытак». Мой зорны камп'ютар менавіта такую гісторыю мне падказаў. Ой, Лідачка, мы падорым табе сшыткаў колькі заўгодна. А я яшчэ і прыгожыя алоўкі табе падару. Ой, дзякуй, сябры мае! А давайте зараз паглядзім які-небудзь цікавы мульцік. Давайте. Ай, ну што, надышоў час класці ўсе шыткі, цацкі, ды ісці, мыць тварыкі, ды чысціць зубкі. І глядзець цікавыя сны. А я хачу яшчэ убачыць у сне школу, у якую пайду вучыцца. Зорных сноў, сябры! Добранач! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами.